касцёл евангелізацыі і так далей, да спраў духавенства, да спраў біскупаў, то есть справы такія найважнейшыя, якія там рашаюцца. Таксама казалі аб тым, што ўжо за часоў пантыфікату папы Францішка, то есть уже за гэтыя 6 гадоў, больш чым 6 гадоў, вось дзякуючы пэўнай рэформе, якая адбываецца ў рымскай курыі, паўсталі новыя органы, якія так і называюцца дэкастэрыі. Там, казалі, ёсць дэкастэрыя, якая датычыць, напрыклад, дэкастэры развіцця чалавека, дэкастэры светскіх, радзіны жыцця, дэкастэры да спраў камунікацыі. Вось гэта асноўныя дэкастэры, якія так і называюцца. Таксама ў мінулай перадачы мы казалі аб трыбуналах. Па сутнасці, тое, якім чынам выконваецца судовая ўлада ў касцёле, найвышэйшая судовая ўлада, бо мы гаворым усё ж такі аб рымскай курыі, гаворым аб тым, што дзякуючы гэтым трыбуналам менавіта святы Отец выконвае судовую ўладу. Казалі, ёсць найвышэйшы трыбунал апостальскай сігнатуры, гэта зусім найвышэйшы суд у касцёле, скажам так, ёсць таксама рымская рота, ёсць апостальская пенітэнцыярыя, які займаецца справамі менавіта сакраменту споведзі і наогул усё, што звязана з унутранымі межамі, бо не заўсёды толькі споведь можа быць, нейкія, напрыклад, іншыя справы, напрыклад, перашкоды да прыняцця сакраменту святарства ці сужэнства, якія, скажем так, вядомыя ва ўнутраных сферах, ва внешніх няма патрэб пра іх казаць. Ну і казалі, што ёсць таксама створаны трыбунал менавіта ў кангрэгацыі веравучэння. Яго таксама некаторыя адносяць да трыбуналаў, гэта ўжо трыбунал найбольш цяжкімі злачынствамі ў касцёле займаецца, супраць веры і маральнасці, вось тое, што мы некалі успаміналі пра злачынства супраць Еўхарысты, супраць сакраменту споведзі, супраць таксама маральных рэчаў. Вось, і сёння ідзем далей, трошкі паглядзім, якія яшчэ ёсць арганізмы ў рымскай курыі. Вось яны ўжо, канешне, трошкі, можа, не добра казаць, меншы рангу маюць, вось, але ўсё ж такі яны ўжо называюцца кангрэгацыямі. Зараз будзем казаць пра папскія рады. Вельмі цікава, вельмі цікава. Але напэўна, перш чым мы пойдзем далей, я бы хацеў сказаць, што з тых часоў, як Радыё Марыя стала публікаваць свой архіў відэаперадач на Ютубе ў адкрытым выглядзе, наша аўдыторыя так значна павялічылася. Каля 100 чалавек у сярэднім праглядаюць нашыя перадачы. І да мяне асабіста звярнуўся адзін наш слухач-глядач, скажам так, з пытаннем. Памятаеце, мы раней разбіралі якраз такі калегію кардыналаў, сінод біскупаў, такія структурныя пытанні. І ён звярнуўся з пытаннем такім даволі неадназначным. Я не ўпэўнены, што гэта ўвогуле будзе ў нашай кампетэнцыі, але я паабяцаў задаць гэтае пытанне вам. Сам не абяцаю, што адкажу. Так, таму мы папярэджваем нашага гаспадара, што мы не можам усё ведаць, нават ксёндз Дмітрый. Але можам даведацца, калі пастараюся наступнага, калі не буду ведаць наступнага разу. Сутнасць пытання была такая. Ён фактычна, чалавек гэты займаецца усходнімі каталіцкімі цэрквамі з пункту гледжання такога гістарычнага, і яго цікавіў статус патрыярхаў. У прыватнасці было зададзена канкрэтнае пытанне. Статус патрыярха ўсходняй каталіцкай царквы. Ён вышэйшы за кардынала, роўны кардыналу, ніжэйшы, чым кардынал. І ўвогуле гэта, дарэчы, пытанне все-таки з кодексу, напэўна, усходніх касцёлаў. Так, але ў заходнім касцёле таксама ёсць адзін з канонаў. Значыць, вы можете адказаць. Так, не скажу. Нумар зараз 300 нейкі, не скажу дакладна. Але ёсць адзін з канонаў, які гаворыць аб тым, што патрыархі ўсходніх касцёлаў маюць годнасць кардынала-біскупаў. Як кардыналы-біскупы. Кардыналы-біскупы. Так, патрыархі ўсходніх касцёлаў, так кардыналы-біскупы, то есть найвышэйшыя ў ранзе. І якіх у нас, па-мойму, колькі іх там кардыналаў-біскупаў? 6, наогул 6 плюс, кардынал-біскуп заўсёды 6, так, і плюс яшчэ патрыархі ўсходніх касцёлаў. Вось, і мы, па-мойму, гэта нават абмяркоўвалі. Так, некалі казалі. Так, скользь. Паважаны Артур, ужо не пабаюся назваць ваше імя, як бачым, што патрыярхаў усходніх цэркваў ніхто не пакрыўдзіў, і гордасць кардыналу-біскупаў гэта вельмі высокая годнасць. Што ж. Я, можа, скажу такі выпадак з моей вучобы, звязаны з кардыналамі і з патрыярхамі ўсходніх касцёлаў. У нас быў прафесар з усходняга права, звычайна, тых, хто вывучаюць усходняе права, яны так трошкі, конечно, больш усходняе любяць, бо гэта часцей ўсё грэк-каталікі. Вось, нікаго не хачу абразіць, вось, але так ёсць. Грэк-каталікі вывучаюць усходняе права.
Вось, ну і таксама вядуць лекцыі з усходняга права вот, на універсітэце Венецыі. Ўсё ж такі там казалі аб тым, што патрыархі ўсходніх касцёлаў маюць тытул кардынала біскупа. Вось ён говорить, але ўсё ж такі, кажа, патрыархі ўсходніх касцёлаў, бо ўсё ж такі у пэўнай ступені яны вышэйшыя за кардыналаў. Мы так сядзім, для чаму так ёсць? Ну, паглядзіце, калі, напрыклад, кардынал, любы кардынал, нават кардынал-біскуп, дзекан калегі кардыналаў захоча прыехаць, ну, я пераважу ў нашу сітуацыю ў Мінск, у нашай катедры павянчаць нейкіх сваіх знаёмых, любых, якіх там знаёмы, неважна каго, нехта яго запросіць, ну, Мало добра, что. ну цікава, добра, можа у кагось ёсць такія знаёмыя, што кардынал, нават кардынал-біскуп прыедзе павянчаць. Для таго, каб ён там мог зрабіць, што ён павінен мець? Ён павінен мець дазвол Мясцовага ардынарыя. ардынарыя або пробашча. Так. Альбо без гэтага сужэнства будзе несапраўднае. Нават так, гэта да сапраўднасці. Да сапраўднасці належыць дазвол. Так, дазвол менавіта мясцовага ардынарыя. Бо гэта Нічога выкананне, мы ўжо з канцом Александра пра гэта некалі казалі, гэта да сапраўднасці. Дэлегацыя, так, то есть яны, это кананічная форма, павінен быць святар або д'якан, ну, кардынал таксама святар. А калі на могілках Што? абвянчаць людзей? Але там таксама ёсць пробаш месца нейкі. Ага, заўсёды ёсць пробашч. Пробаш альбо ардынарый павінен быць. То есть, ну, ардынарый альбо пробаш. Ну, хутчэй за ўсё, калі прыйдзе кардынал, скажем, біскуп, дазвол будзе, конечно, ардынарый даваць. Ну, але пробаш таксама можа гэта зрабіць, не? Альбо нават у нунцыятуру прыедзець нехто, дыпламат ватыканскі, хоча удзяліць сваім знаёмым шлюб апостальскай нунцыятуры, ён павінен звярнуцца да мясцовага пробашча, да пробашча парафіі Святога Роха, так ксяндза Юрыя, вось каб той даў яму дазвол, гэта да сапраўднасці будзе гэтага служэнства. Ага, вельмі цікава. Што датычыць усходніх патрыярхаў? Так. Ён сваіх падуладных, то есть тых, якія належаць да яго ўсходняга касцёла, ён можа вянчаць ва ўсім свеце без ніякага дазволу. Нічога Ну і сабе. прафесарам сказал, видите, ўсё ж такі патрыярхі трошкі маюць такую больш вышэйшы ранг. На што стаіць наш мой адзін знаёмы, можна такое за ўвагу, да, калі ласка. Ведаеце, што калі закрыстыянь пры дзверы не адкрыеце, патрыярх нікога не павянчаюць. І нават так запомнілася, вось, вышэй то вышэй, вось, але галоўна хто? Закрыстыян, які дзверы адкрыець. Вось, поэтому пробаш павінен ведаць, што ў яго касцёле будзе адбывацца. І так у якасці жартаў. Вось, але просто з кардыналамі, з патрыярхамі такая вот сітуацыя. І яшчэ такое пытанне лагічнае вынікае. Гэта тычыцца толькі патрыярхаў ці ўсіх кіраўнікоў усходніх касцёлаў? Патрыярхаў менавіта. Там ёсць градацыя патрыярхі, большы арцыбіскупы, мітрапаліт і так далее, і так далее. То бок Святаслав Шевчук з УГКЦ, які не з'яўляецца патрыярхам, ён не мае годнасці кардынала біскупа. Ён, напэўна, там ідзе як арцыбіскуп. Не, ён, значыць, ну, скажем, можа, ён і кардынал, я вось не свая структура. Не, ён не з'яўляецца кардыналам. Вось кардыналам быў кардынал Гузар, Любамір Гузар быў кардыналам. Вось Святаслав не з'яўляецца кардыналам. Вось, можа быць, але на сённяшні дзень не з'яўляецца. Вось поэтому об этом трэба памятаць. Паважаны Артур, спадзяемся, мы вычарпальна адказалі на вашае пытанне. Жадаем вам працягнуць, так сказаць, удасканаленне ведаў і, магчыма, на Радыё Марыя вы будзеце весці ўжо кананічнае права ўсходніх каталіцкіх цэркваў праз некалькі гадоў. А мы вяртаемся да папскіх радаў. Яшчэ можа, калі ўжо пра патрыярхаў загаварылі, трэба адрозніваць патрыярхаў усходніх касцёлаў, бо і ад патрыярхаў заходніх таксама ёсць у лацінскім касцёле 4 біскупа, якія маюць тытул патрыярха. Гэта Венецыя, біскуп Венецыі, біскуп Лісабона, так, біскуп Іерусаліма і біскуп Гоа у Індыі. Гоа у Індыі? Так. Вось это 4 біскупы. А як так атрымалася? Это гістарычныя тытулы іх былі. Вось, ну, это быў святы Тамаш апостол, хутчэй за ўсё, таго это пашло. Усходнія касцёлы там некалі былі, але тытул патрыярха заходні стаўся Іерусалім, Лісабон і Венецыя. Вось традыцыйна гэтыя 4, скажем, дыцэзіяльныя біскупы гэтых дыцэзій маюць тытул патрыярха ў заходнім касцёле. Але ён такі больш ганаровы. Але ён так, ён не мае абсалютна ніякага, скажем так, ну, значэння ў тым сэнсе юрыдычным праваным, да? То есть ён не мае такой ж улады, не маюць аўтаматычна, не з'яўляецца кардыналамі. Это фармальна гэта біскупы дыяцэзіі, так толькі называюцца патрыярхамі. Вось 4, нават у каноне святой імшы, я ў Венецыі вучыўся, там казалі з нашым папам такім-то, і патрыярхам, не казаў, біскупам, такі патрыярхам нашым. Нічога сабе. А як патрыярх
будзе гучаць па латыні ці Патрыарха, па-італьянску? Так і патрыарха. будзе. Так, Грэцызм такі захоўваецца. О, вельмі цікава. Ну, бачыце, ведаем. Усходнія і заходнія патрыархі, Вучымся. і об этом трэба заўсёды памятаць, бо часамі можа быць блытаніна пэўная. Але мы кажам пра патрыарх усходніх касцёлаў каталіцкіх. Вядома, што каталіцкіх. Ну, бо таксама пытанні розныя бываюць. Не, ну, нашыя браты, якія, на жаль, не захоўваюць еднасць са святым айцом, гэта асобная тэма. Асобная тэма, так. Поэтому пра каталіцкіх Так. усходніх патрыархаў. Выдатна. Ну што, рады? Ідзём далей, да папскія рады. І вось першая рада, можа, пра якую варта сказаць, мы толькі што ўспаміналі усходнія, заходнія, каталіцкія, не зусім каталіцкія. Да? Гэта папская рада для спраў адзінства хрысціянаў, взаимодейнічання з спрыяння адзінства хрысціянаў. Экуменічная рада. Па сутнасці экуменічная рада. І уніі таксама там падпісваюць. Ну, калі ёсць, то так. Ну, гэта рэдка здараецца. Так. Але кажуць, там нешта якраз у Ліване наспявае такое. Ну, будзем глядзець. Наспявае ўжо гадоў 20, ну, праўда, але тым не менш. Але тым не менш, гэта рада тым займаецца. Да? То есть яна адказана за усялякі экуменічны дыялог. Так? Дыялог паміж хрысціянскімі, менавіта хрысціянскімі веравызнаннямі. Да? Кіруе гэтай радай кардынал Кох, перапрашаю. Немец, так, перапрашаю кардынал Кох. Вось яны займаюцца менавіта гэтай справай тыдні малітваў аб адзінстве хрысціян, якія ладзяцца штогод у касцёле з 18 па 25 студзеня. Яны таксама справа гэтай рады. Адзінае, што часцей за ўсё, калі мы кажам пра малітву аб адзінстве хрысціянаў на Беларусі, то часцей за ўсё там прымаюць удзел і іудэі. Вось у мяне пытанне вынікае, бо я, прабачце, папа сустракаецца часам і з мусульманамі, і з іудэямі, увогуле з нехрысціянамі фактычна. Ці займаецца гэта рада пытаннямі ўзаемадзеяння касцёла з увогуле нехрысціянскімі веравызнаннямі? Для гэта ёсць іншая рада. Іншая? Іншая рада, якая называецца рада спраў дыялогу міжрэлігійнага. О, вось якраз мы да яе перайшлі. Так, мы да яе пераходзім, і гэта рада ўжо займаецца дыялогам паміж хрысціянствам і іншымі рэлігіямі. Будьце здаровым, ксёндз. Дзякуй. Дмітрий. Ось. І то есть трэба заўсёды разумець, што бо я можа хачу звярнуць увагу так не то што каб крытыкаваць некага, толькі глядзім, калі адбываецца малітва аб адзінстве хрысціянаў у нашых касцёлах традыцыйных, то есть рыма-каталікі, грэка-каталікі, іудэі, праваслаўныя, ну, пратэстанты. Да? Іудэі трошачку сапраўды выбіваюцца. А дзе ж Шабановіч наш, напрыклад? Ну, часамі Шабановіч, да, то есть, вось, ну, часамі, можа, ну, не заўсёды, але ёсць, да? Але паглядзіце, а грэк-каталікі? Ну, граек заўсёды прысутнічае на прысутнічае, так, толькі так, а чаго за нас маліцца, калі мы і так адзіныя. І так адзіныя. Ну, поэтому тут трэба просто мець, і не кажу, нікога не хачу не крытыкаваць, просто так ёсць, да? То есть трэба разумець, што, напрыклад, хрысціяне ўсходнія і заходнія, тут уже як бы няма сэнсу, скажем, далей ісці, таму што гэта адзіны касцёл. Канешне, касцёл каталіцкі. Бываюць такія памылкі ў некаторых каталіцкіх СМІ, і я нават звяртаў увагу на гэта часам, калі пішуць, што прымалі ўдзел прадстаўнікі розных канфесій у нейкім мерапрыемстве, ідзе пералік там рыма-каталікі, грэка-каталікі, так гэта некарэктна. Гэта ёсць адна канфесія, каталіцкая царква. Так, таксама, напрыклад, прадстаўнікі розных рэлігій пішуць праваславе, там яшчэ што. Гэтымі справай трэба сапраўды быць асцярожна. Так, тут тэрміны вельмі трэба быць наміналістам. Так. Разумеем, у нас не столькі многа ўсяго, поэтому збіраем усе, хто ёсць, і там называем, это понятно. Ось, ну, але сапраўды гэта трэба, ну, мы людзі ўсе разумныя, дарослыя, трэба разумець, што рыма-каталікі, грэка-каталікі гэта адзін касцёл. Вядома. Так? Калі кажам пра мусульманаў, кажам пра габрэяў, вось гэта ўжо дыялог міжрэлігійны. Так, калі браты нашыя праваслаўныя і пратэстанты, то гэта ўжо менавіта канкрэтна міжканфесійны дыялог. Справа вось гэта і на ўзроўні паўсюднага касцёла гэта займаюцца две рады, яшчэ раз паўтаруся. Папская рада аб справах адзінстве хрысціян, гэта хрысціянскай канфесіі, і папская рада да спраў дыялогу міжрэлігійнага. Ось, і нават у гэтай папскай радзе ёсць спецыяльная камісія да спраў дыялогу з мусульманамі. О, гэта цікава. Спецыяльна выдзелена. Далейшая папская рада да спраў увядзення новай евангелізацыі. Тое, пра што казаў Ян Павел II? Так, па сутнасці, бо мы казалі, што ёсць кангрэгацыя евангелізацыі народаў, з чым яна займаецца? Місіянерствам. Яна называюць па сутнасці місіянерствам, то есть абвяшчэннем Евангелля у тых
краінах, у тых месцах, дзе Хрыста яшчэ не ведалі. Так. А ўжо папская рада, бачым трошкі меншы ранг, папская рада да спраў новай евангелізацыі займаецца абвяшчэннем Евангелія ў тых краінах, дзе яно ўжо было даўно абвешчана, толькі, то, што казаў Ян Павел II, падзабылася трошкі. Францыя, што зрабіла сваім хростам. Ой, сапраўды. Як і было падчас апошняга візіта Яна Павла II ў Парыж. Да? Ён мотто такое: Францыя, што ты зрабіла сваім хростам? І вось поэтому, конечно, большасць краін гэта, конечно, краіны заходняй Европы падрыгаюць пад гэтую папскую раду, на жаль. Вось, але так ёсць. А хто намі займаецца? Ёсць для нас асобная рада? Про нас дойдем. Добра. До нас дойдем. Не, у нас, дзякуй Богу, што мы можем казаць, калі так наогул, то нам ані новая евангелізацыя, ані, скажем, місіянерская. Ну так, але у нас была гэта страшная сітуацыя з камунізмам, таму ці створана было нешта ў касцёле, каб пераадолець гэта? Скажу пазней. Ёсць такая міждыкастарыяльная камісія па ўсходняй Европе, пра яе трошкі скажам пазней. Добра? Конечно. І далей менавіта вось у гэтая справа, у гэту папскую раду уваходзіць міжнародная рада да спраў катэхезы. Катэхізацыя, калі кажам пра новую евангелізацыю, вось катэхізацыя таксама яны займаюцца. Важная рэч, і ўсяго толькі папская рада. Так. Наступная справа – гэта папская рада ў справе тлумачэнняў юрыдычных тэкстаў. Кананічнае права. Так, па сутнасці кананічнае права. Яны выдаюць часопіс «Комунікацыёнас». Прыходзіць раз у год, выходзіць такая кніжэнцыя, старонак там з 200, з 300. Кожны год у нас таксама ў Курыі прыходзіць. Чым яна займаецца? Так як інтэрпрэтацыі праўных тэкстаў. Любых. Партыкулярнае права таксама. Больш паўсюднае. Хіба што нехта папросіць партыкулярнае, таму што ўсё ж такі, ўсё партыкулярнае права ўсяго касцёла, яно непад'ёмнае. Так. Але, напрыклад, заўсёды выходзіць нейкія мотупропры, выходзіць нейкая інструкцыя, выходзіць нейкі закон новы. Да? То есть заўсёды папская рада робіць так званае аўтэнтычнае тлумачэнне, аўтэнтычны каментарый, напрыклад. Да? То есть, што такое? То есть яны таксама набіраюць моц, то есть калі гэта папская рада напішуць аўтэнтычны каментары на нейкі канон, напрыклад, ці нейкае права, то гэты аўтэнтычны каментары прымаецца таксама як закон, да? То есть такую самую моц мае. Цікава. Ці можаце вы прыгадаць нейкі прыклад, просты такі? Простенькі прыклад. З нядаўняга можа, можа не просты. Каб уявіць проста, бо права так напісана даволі адназначна, збольшага. Так, напрыклад, проста тое, чым я займаўся, у чым у сваёй працы пісаў, можа, поэтому мне так было. Ёсць канон 951, які гаворыць аб тым, што калі святар цэлебруе на працягу дня больш, чым адну святую імшу, так, то ён можа для сябе ўзяць ахвяру толькі з адной святой імшы, астатнія павінен пераказаць на мэты, які вызначае ардынарый. Ахвяра маецца на увазе тая, якая асабіста святару. Так. Не тое, што збіраецца ў кошык. Не, то, што збіраецца ў кошык, это зусім іншае, это не святарская. Менавіта ахвяра за святую імшу, інтэнцыя, то, што мы называем. Інтэнцыя, так. То, што мы называем інтэнцыя. Да? То есть, па праву, калі, напрыклад, святар 2-3 святыя імшы адпраўляе, у нядзелю, напрыклад, 3 святыя імшы, ён можа сабе ўзяць ахвяру за адну, понятно, большую, это уже іншая справа. Тут уже право не вызначает, уже як вы возьмете, такую возьмете, это уже яго справа тут уже. Так? Наше мясцовае право гаворыць, што можна ўзяць палову з другой, бо, напрыклад, даехаць, бо часцей за ўсё это не ў адным месцы, там даехаць, права нават гаворыць знешнія тытулы, то значыць нешта з'есці, груба кажучы, там, то есть такія рэчы, то есть палова другой інтэнцыі можа таксама сабе ставіць, а калі, напрыклад, трэцюю адпраўляеш, а калі чацвёртую, пятую, гэта павінна ўсё пераказаць на мэты вызначаныя ардынарыем. Як тлумачыла гэта папская рада? І пытанне, напрыклад, узнікае, што такое ардынарый. Хоць каноны права проста гавораць, што ардынарыем з'яўляецца рымскі пантыфік, дэцызіяльны біскуп, і ўсе з ім зраўнаныя ў праве, таксама генеральны вікарый, біскупскі вікарый, і для інстытутаў кансакраванага жыцця або таварыства апостальскага жыцця папскага права іх вышэйшыя настаяцелі. З'яўляецца пытанне. Напрыклад, у нас ёсць манахі. Святар належыць да нейкай манахскай кангрэгацыі. У яго ардынары ёсць і біскуп, і генерал. І там свой, генерал далёка, напрыклад, правінцыял. Правінцыял, так. Каму аддаваць? Ага,
Цікава. Так, Залежыць можа ад таго, слушаць ён дыяцэзіяльным касцёле ці ёсць калі это пробаш ці вікары, напрыклад, яны працуюць у душпасарстве дыцэзіяльным, яны павінны даць дыцэзіяльнаму біскупу, калі просто монахі не сядзяць тады ўжо сваім улады. Але это была, напрыклад, інтэрпрэтацыя такая. І вось яны так расставілі кропкі. Так. Якая карысная рада, Так, бо слухайце. это сапраўды, бо напісана, альбо таксама тое, што многа нарабіла, скажам, не то, што шума, можа, не але ў добрым значэнні, вось Motu Propter Mitis Iudex Dominus Iesus 2015 года, папская, якая унесла змену ў праводжанні кананічных працэсаў, а сцвярджэнні сапраўднасці сужэнства. Бо раней было там і 2 інстанцыі, і працэс намнога спрошчаны, і нават была такая справа, што там у некаторых сітуацыях, калі там ўсё ясна, калі двое згодны, калі яўная прычына, сам біскуп дыцэзіяльны можа правесці працэс. Зноў з'яўляецца пытанне, біскуп дыцэзіяльны, понятна, фармальна ён найвышэйшы суддзя ў дыяцэзіі, але ці кожны біскуп мае юрыдычную адукацыю, з'яўляецца хаця б ліцэнзіятам кананічнага права, далёка не. Так, і ці кожны біскуп мае ксяндза Дзмітрыя, таксама не. Так, але так сапраўды, поэтому вось менавіта такімі справамі займаецца гэта папская рада. Гэта вельмі важная рада. Якія яшчэ ёсць? Так, папская рада да спраў культуры, напрыклад. Вельмі абстрактна. Так, абстрактна займаецца па сутнасці дыялогам з нават называецца дыялогам з людзьмі культуры, навукі і наогул з людзьмі неверуючымі. Ого, нічога сабе. Так, Слухайце, за такой назвай з'яўляецца такая цікавая фактычна апалагетычная функцыя. Так, і сёння кіруе вельмі такі адукаваны, вельмі асабіста я яго вельмі моцна шаную, кардынал Джанфранко Равазі. Сапраўды, это чалавек вельмі адукаваны. Езуіт? Хіба не. Не скажу. Просто адукаваны. Мне памятаецца яго, ёсць, напэўна, ведаеце, вядома, расійска журналіста Познера Владимира. Конечно, хто яго не ведае. І ён рабіў перадачу, яго была аднапавярховая Амерыка была, і іх Італія была адна. І у адной з перадач ён менавіта сустракаўся з кардыналам Равазі. Ён чалавек, не крыецца, што ён тэіст, але наколькі мудра кардынал адказваў на пытанні, я тады яго вельмі моцна так. І іншая справа, канешне. Шокоўна. А можа такое банальнае пытанне? Вось мы ведаем, што Ватыкан, святая, так сказать, наша апостольская сталіца, валодае пэўнай колькасцю гісторыка-культурных унікальных скарбаў. І я не ведаю, вывозяць іх кудысьці на выставы ці не. Але калі вывозяць, то, напэўна, гэтая рада займаецца. Конечно. Думаю, і таксама, калі, напрыклад, беларускія абразы некалькі гадоў таму назад у ватыканскіх музеях выстаўлялі. Конечно, таксама ўсё зрабілася праз эту папскую раду. Выдатна. Як цікава, слухайце. Гэта папскія рады. Это ўсё? Так, што сёння існуюць, бо, кажу, розныя былі, яны перавезены ў дыкастэры, там Кор Унум была, напрыклад, Юстыцыя эт Пакс, яны аб'яднаныя ў... Значит, 4 ці 5 выходзіць. 4 чи 5 выходзіць. Раз, два, 3, 4, 5. 5 рад. 5 рад папскіх. Як пальцаў на руцэ. Цяпер, які існуюць. Кажу, гэта можа змяняцца, бо па сутнасці яшчэ да пантыфікату Бенедыкта, Францішка была апостольская канстытуцыя Пастор Бонус, добры пастор, якая па сутнасці рэгулявала склад рымскай курыі. Папа Францішак вельмі многа зрабіў рэформаў, і вось цяпер это пастаянна мяняецца, і хіба што можа быць новая апостольская канстытуцыя, пакуль мы не ведаем, але пакуль гэта выглядае так, як... Калі будзе, то запішам новую праграму, а пакуль што ёсць, як ёсць. Так. Вось, гэта па сутнасці то, што звязана з рымскай курай. Таксама у пэўным сэнсе звязана, то есть не з'яўляецца часткай рымскай куры сінод біскупа, про які мы казалі. Так, гэта асобна. Там асобная структура, асобная таксама іх свой старшыня, свой генеральны секретар, асобная структура, але таксама трэба ведаць, што гэта, як мы ўжо казалі, мне здаецца, што гэта не то, што сінод сабраўся раз на 3 гады. То есть ёсць сталая рада сінод, яны пастаянна працуюць, пастаянна нешта выпрацоўваюць, поэтому таксама у пэўным сэнсе можна сказаць, што яны звязаны з рымскай курыяй. І, дарэчы, нашы паважаныя гледачы могуць знайсці праграму пра сінод біскупаў. Ёсць усё на Ютубе. Глядзіце, калі ласкаце, заходзьце ў архіў. Так, цяпер можа, што да чаго мы перайдзем да такіх пасады, скажем. Не, пасады, якія звязаны канкрэтна, пасады ў тым значэнні не то, што канкрэтны чалавек, і таксама нейкія арганізацыі. Вось, да? Перадусім гэта апостольская камера.
камера Гучыць не так, але займаецца па сутнасцю яе дзейнасць падчас ваканту апостальскай сталіцы. Калі апостальская сталіца становіцца вакантнай, да, па сутнасці, ну, касцёлам кіруюць кардыналы ў пэўным сэнсе, то есть некаторыя справы могуць вырашаць, там кардынальскія калегіі ўсе гэтыя адбываюцца і гэтак далей, то есть гэта вось такая структура, такі пасад, які гэтым займаецца. Далей займаецца кіраваннем ці ну, кіраваць як гэта вытлумачыць, у гэтым часе касцёл не заахвочвае рабіць нічога важнага, то есть так падтрымліваць жыццё касцёла. Ясна. Утылітарна так проста. Так. Бо вось некаторыя справы, якія трэба вырашыць, памятна, важныя справы ў такім перыядзе не вырашаюцца. Ясна. Вось то, што неабходна, то есть падтрымаць, грубо кажучы, арганізаваць пахаванне былога папы. Выбары яны таксама арганізуюцца? Ну, у пэўным сэнсе. Выбар, там ёсць цэлая універсітэт Домініцы Грэгіс, апостальская канстытуцыя, там ўсё прапісана пра выбары. Вось, ну, але такія вот справы. Значыць, апостальская камера. Ну, камера, напэўна, па-беларуску, можа, как-нибудь па-іншаму. Ну. Камера. А гэта перакладаецца неяк з... Камера. Цяжка. Камера апостоліка. Ну, кшталту памяшкання мелася на ўвазе. Так. Ну, вось. Далей адміністрацыя дабротаў, маёмасці, можна так сказаць, апостальскай сталіцы. О, вельмі важна. То, што датычыць канкрэтна ўсё, што кіруе матэрыяльнымі дабротамі Ватыкану. І рухомымі, і нерухомымі. Вось. Таксама ёсць сакратарыят да спраў гаспадарчых апостальскай сталіцы. Што гэта? Звычайна бытавыя справы, па сутнасці. Ежа, прыбіранне. Забеспячэнне, вось такія. Ясна. Далей прэфектура папскага дому. Да, гэта ўжо арганізацыя ўсіх аўдыенцыі, запрашэння гасцей, благаслаўленне, гэтак далей. Вось гэтыя справы. Кіруе цяпер і арцыбіскуп Георген Свайн, вось яшчэ з часоў Бенедыкта XVI ён. Далей таксама папскія цэлебрацыі літургічныя, таксама цэлая група асоб, якія тым займаецца. Проста літургіі, якія папа цэлебруе. Так, цырыманімайстры ўсе, там цэлая група цырыманімайстраў, так. Калі што, як што адбываецца, па сутнасці на святой імшы, якую цэлебруе папа там толькі робіць тое, што ім скажуць. Ну так, грубо кажучы. Ўсё найважнейшы хто? Цырыманімайстр. Папа, да, прыгожа. Не, ну але калі папа скажа, хачу служыць надзвычайную імшу, напрыклад, то яны яму арганізуюць усё? Ну, конечно, арганізуюць. Ну, калі, напрыклад, тут звычайнае Божае нараджэнне, ўсё, святы ойча, час, трэба заканчваць, там сесці, там стаць, пастрал перадаць. Ужо падчас літургіі няма, што мне хочацца. Святы Отец пра гэта ведае. Нашы літургісты так вучылі. Цікава. Калі я памятаю, калі ў семінарыі вучыўся, прыязджаў у Варшаву яшчэ пап Бенедыкт XVI, вось, і тады аднім з цырыманімайстраў быў цяперашні кардынал Конрад Краевскі. Вось, тады святаром быў. Вось, і ён, ну, вельмі цвічыў нас вельмі моцна. То есть папа, вы памятаеце, падчас папскай літургіі папа не мачаў, што яму нешта захочацца. Не. Як мы зробім, так і будзе. Па сутнасці. Папа без дыскусіі, бо там, вядома, і камеры, ўсё што угодна. Папе даць пастрал, забраць пастрал. Нават калі памыліцеся, то ўсё павінна быць так зроблена, каб ніхто не здагадаўся, што нехто памыліўся. Цікава вельмі. Сапраўды, нават была такая сітуацыя, папе забылі даць лявабо, каб рукі памыць падчас прыгатавання дароў. Ой, нават такое было? Ну, было, ну што зробіш. Вось, але это ўсё так абставілі. І людзей таксама яны рассаджваюць? Ну, скажем, у прэсбітэрыі так. То есть, хто, якія біскупы, сядзяць кардыналы, вызначаюць, у якіх строях, напрыклад, павінны прыйсці кардыналы ці біскупы на святую імшу ці на нейкае набажэнства. Заўсёды, калі ёсць, напрыклад, ці імша пасхальнай вігіліі, альбо на Божае нараджэнне, альбо, напрыклад, трыдум пасхальны ўвесь, там заўсёды распісана, напрыклад, яны даюць абвяшчэнне на ватыканскім сайце ёсць, калі арцыбіскупы ці біскупы і кардыналы ці святары могуць яны канцэлебраваць са святым айцом ці не могуць. Увогуле са святым айцом жа служыцца інакш. Мне вось стала зараз цікава, каго прыгадвае святы айцец, калі мы прыгадваем святога айца? Калі ён адзін служыць, то са мной, то нягодным словам, таксама як біскуп. Так, як наш біскуп. Як біскуп, калі ён сам, так таму, ну, што рабіць? Ну, ясна. Самога сябе. Вось, поэтому, але тут сапраўды кажу, бо
яны вызначаюць, можна, напрыклад, вялікі чацвер шахрызма, ясна, што ўсе святары, усе, хто ёсць, усе канцэлябруюцца святым айцом. Тут уже няма. Але таксама вызначаюць, дзе трэба стаць, у сколькі прыйсці, там, што апрануць і гэтак далей. Нават для біскупаў, напрыклад, біскупы, калі канцэлябруюцца святым айцом, таксама вызначана, якія, напрыклад, альбы, якія мітры. Мітра, напрыклад, белая павінна быць, калі са святым айцом, без всякіх там... Без всялякіх там узораў. Без узораў, напрыклад, такое ёсць, да? Або, напрыклад, канцэлябрацыі няма, або толькі кардыналы канцэлябруюць, альбо толькі арцыбіскупы, напрыклад, звычайныя біскупы харавы строй павінны апрануць. То есть тут уже ўсё распісана вельмі дакладна. Цікава. І не можа быць такога, як прыходзіць які-небудзь нават кардынал, што ой, дайце мне альбум, дайце мне таго, не, извините. Фактычна гэты маленькі орган, ён захоўвае вялікія традыцыі. Так, сапраўды вялікія традыцыі, і гэта прыгожа. Сапраўды рымская літургія, бачна прыгажосць літургіі касцёла, сапраўды бачна, што цэлебруецца Божы культ. І гэта павінна быць, і гэтаму трэба вучыцца. Таму сапраўды кажуць, літургія ватыканская, она для ўсіх нас павінна быць школа літургіі. То есть гэта справа. І за гэта менавіта адказвае гэта ўвесь гэты аддзел папскіх літургічных цэлебрацый. Ну і таксама наступна гэта ўсё бюро, прэс-бюро апостальскай сталіцы, па сутнасці. Это Ватыканская рада, газета «Лесваторы Романо». Там зноў-такі на працягу астатніх гадоў там многа рэформаў было, там штосьці аб'ядноўвалі з чымсьці, кагось дзесьці перасялялі, я ўж дакладна гэта ўсяго не ведаю. Вось на сённяшні дзень гэта так выглядае. Вось. І таксама ёсць яшчэ цэнтральны статыстычны аддзел апостальскай сталіцы. Это тыя справаздачы штогадовыя. Так, і не толькі штогадовыя. Так, напрыклад, мы это кожны год кожная дыяцэзія пасылае ў апостальскую сталіцу універсаліс экклезіа аннус цензус, то есть справаздачу, колькі святароў, колькі парафіі, там часамі просяць дадатковае штосьці узрост сярэдні святароў, там колькі хростаў, бежмаванняў. А колькі пахаванняў не збіраюць? Пахаванні не. Просто, тут такі ёсць цікавы парадокс. Як ацэньваць колькасць, калі ідуць хросты? Напэўна, ёсць нейкія матэматычныя метады на падставе нейкай сярэдняй працягласці жыцця ацаніць агульную колькасць вернікаў. Так, колькасць вернікаў таксама просяць. Праблема ў тым, што ў кожнай краіне это вельмі па-рознаму. У нас сапраўды вернікаў вельмі цяжка палічыць. Так, бо яно у нас розная актыўнасць дэманструе. Па-першае, розная актыўнасць, па-другое, мы у пальмовую нядзелю ў нашай дыяцэзіі заўсёды лічым людзей. Лічыцца, ў пальмовую нядзелю больш за ўсё прыходзіць. Сапраўды так. Так яно ёсць. На жаль, так. Далёка таксама не ідэальна, але больш-менш вядома так, колькі ў нас тых людзей ёсць. Напрыклад, у іншых краінах, узяць тую самую Германію, там канкрэтна чалавеку падатковай пішуць, кім ён з'яўляецца. Такая сістэма, там вельмі лёгка палічыць людзей. А дзесьці лічаць госты, напрыклад? Так. Напрыклад, госты таксама, мы таксама лічым колькасць прымаючых камуній, толькі гэта розная справа. Колькасць домінікантас, так званыя камунікантас. Домінікантас тых, хто ў нядзелю прыходзіць, а камунікантас тых, хто камунію прымаюць. І вось гэты працэнт таксама важны у пэўным сэнсе. Напрыклад, у той самай Польшы там ужо лічаць мясцовыя органы ўлады, колькі людзей пражывае, там гэта звязана з падатак, які пробаш плоціць за напрыклад. Польшчы пробаш плоціць падатак? А што гэта такая за краіна, дзе у Польшчы? Толькі на куры, напрыклад, падаткі лічацца там ад колькасці жыхароў. Я не ведаў, што такое можа быць. Я думаў, што рэлігійныя арганізацыі ва ўсім свеце вызваленыя ад падаткаў. Не, падаткі платим, мы таксама платим у пэўным сэнсе. У нас гэта трохі інакш. Так, поэтому это справы такія. То есть сапраўды гэта ўсё статыстыка і статыстыка, некаторыя кажуць, ёсць праўда, ёсць неправда, ёсць статыстыка, але ёсць. Але ёсць, мы это лічым. І некаторыя рэчы сапраўды нават то, што мы пачалі рабіць, бачыш рэальную карціну. То есть понятно, што тую статыстыку, што я збіраю, нікому не павінен паказваць, але я для сябе ведаю, як справа выглядае. Я проста як чалавек, які прафесійна працуе са статыстыкай, як патолагаанатам, я уяўляю, наколькі ў іх там неўдзячная праца, і што з гэтай статыстыкай можна рабіць, гэта ж трактаты пісаць можна. Так, цікава. Што яшчэ ёсць у нас? Яшчэ ёсць папскія камісіі. Цэлая група, значыць. Група камісій. Па-першае, камісія сакральнай археалогіі займаецца рознымі раскопкамі. Па ўсім свеце? Па сутнасці,
калі штосьці дзесьці знайдзецца, трэба туды аб гэтым казаць. Вось таксама кіруе кардынал Джавазі Джанфранко, то есть такі займаецца культурай. Ну вось такія вось. Але ну гэта што рэальна, можа быць, Паўночная Афрыка якая-небудзь Я думаю, хіба хутчэй што? за ўсё так. Я думаю, так. Як? Больш за ўсё. Вось ёсць яшчэ таксама папская камісія да спраў Лацінскай Амерыкі спецыяльная. Это было да Францішка? Была гэта. Это звязана з тым, што яна такая монаканфесійная, Лацінская Амерыка. Больш за ўсё монаканфесійная. Вось папская камісія цяпер да спраў абароны малалетніх. Это звязана са злоўжываннямі? Са злоўжываннямі таксама звязана, так. Папская камісія да спраў дзяржавы Ватыкан. Чыста дзяржаўная справа Ватыкан. Вось. І ёсць таксама пастаянная камісія міждыкастарыяльная. То, што я казаў, ёсць камісія міждыкастарыяльная да спраў касцёла ў ўсходняй Еўропе. Вось гэта мы. Вось гэта мы займаецца кардынал П'етра Паралін, сакратар Ватыкана. Нічога сабе. Узначальвае. Высокі ўзровень. Так. І задача якраз такі пераадолець наступствы камунізму? Ну, ці што? Усё разам. Таксама, напрыклад, справа арганізацыі касцёльнай, структуры касцёльнай, намінацыі біскупаў. Экуменізм, напэўна. Экуменізм таксама. У нас ўсё ж такі ён зусім інакш у нас камунізм выглядае, чым у Італіі, напрыклад. Так. Зусім інакш выглядае. То есть усе гэтыя справы. Цікава. Ёсць таксама міждыкастарыяльная камісія супольнасцяў законаў, якія працуюць на місіях, напрыклад. Цікава. Такая. Ёсць міждыкастарыяльная камісія да спраў фармацыі да святарства. Семінары? Так, семінары фармацыі святарства. Вот, да спраў катэхізму касцёла каталіцкага. То есть такія вось уже... Ну, але кампетэнцыі шмат дзе перасякаюцца. Так. Поэтому міждыкастарыяльна, таму што ну усякія тут могуць быць, так, могуць і ўсходнія, тут могуць быць і евангелізацыі народаў, то есть как бы вот потому она называется. Ну яшчэ ёсць некаторыя, можа, арганізацыі звязаныя з апостальскай сталіцай, гэта і бібліятэка ватыканская, і друкарня, і саваторыя Романа, радыё ватыканская. Вось это то, што звязана канкрэтна таксама з функцыянаваннем Ватыкану, з функцыянаваннем рымскай. А як наконт швейцарскай гвардыі? Таксама. Вось у мяне такое пытанне ёсць па іх. Пасля замаху на Яна Паўла II кажуць, што ім зноў раздалі зброю. Не ведаю. Не ведаеце такога? Не ведаю. Я просто неяк так зацікавіўся. І ці правда, што там могуць служыць толькі швейцарцы? Кажу так. Цікава. Так, могуць там жыць толькі швейцарцы. Вось. Папская аптэка. Папская аптэка таксама. Это зноў такі, то есть мінулы раз я так трошки закінуў вудачку, так сказаў, што ватыканская аптэка. Ясна, што это не структура рымскай курыі. Ну так, конечно. Ну, але просто понятно, што... Але чым яны займаюцца там? Распаўсюджаннем лекаў. І, напрыклад, туды ў аптэку можа прыйсці кожен чалавек ватыканскую. Да? Калі там дзесьці далей прыйсці, то трэба там... Гэта рэальная аптэка? Так, рэальная. Я думаю, гэта такая назва для некага медыцынскага цэнтра. Рэальная аптэка, там сапраўды, як выходзіш з порту Санта-Анна, Ватыкан з правага боку, яна ёсць. Вось, напрыклад, можна прайсці, маючы рэцэпт, на нейкія лекі прайсці без пропуску. А хто лечыць святога яйца? Таямніца веры, не скажу. Не, але я маю на ўвазе асобнай структуры па пытаннях медыцыны ў Ватыкане няма. Я маю на ўвазе медыцыны не ў сэнсе, што справа жыцця, а ў сэнсе абслугоўвання проста... Я думаю, што прэфектура папскага дому вось там усё то ёсць. Яны там гэта неяк арганізоўваюць. Конечно, это ўсё арганізована, тому што не патрэбна цэлую армію лекараў утрымліваць. Вы ведаеце, розныя людзі кажуць пра колькасць людзей у Ватыкане, таму хто іх там ведае? Кажуць розныя рэчы, поэтому, ну, але... Ну, скажу, шчыра не ведаю, бо гэта справа, конечно, там не публікуецца. Не, яна ўнутраная, яна павінна быць унутранай. Яна ўнутраная павінна быць, каб зберагчы. Датычыць ўсё-такі, ну, пэўна, інтымнасці чалавека. Конечно, ну, конечно. Поэтому гэта нават не наша справа. Ну, і таксама памятаем, што рымская курыя, тое, што займаецца паўсюдным касцёлам, займаецца таксама рымскай дыяцэзіяй, ну, бо так сталася, што святы Отец з'яўляецца біскупам горада Рыма. Вось, поэтому ёсць викарыят рымскі, вось, ёсць папскі викарый да горада Рыма і да рымскай дыяцэзіі, у ранзе кардынала звычайна, вось, які займаецца канкрэтна рымскай дыяцэзіяй, ўжо понятно. Ну, хаця фармальна з'яўляецца, узначальвае рымскую дыяцэзію святы Отец, вось, і ў каноне там ужо, кажа, з нашым папам і біскупам Францішкам, напрыклад, ужо, бо ён адзін, і папа, і біскуп, вось. Ну, але такія справы адміністрацыйныя займаюцца менавіта викарыят для гэтага. Ну, і таксама ёсць губернатарыят дзяржавы Ватыкана. Это ўжо тоже датычыць адносін Ватыкана, дыпламатычных адносін з іншымі краінамі. Гэта вельмі цікава. Это фактычна пераклікаецца з
господі, з галавы вылецела толькі што называлі мы гэты орган, які займаецца менавіта Ватыканам як дзяржавай. Так. Як ён называўся, тая рада папская была? Ну, не папская, дзяржсакратарыят наогул Ватыкана займаецца. Так, гэта была не папская рада, гэта было штосьці асобнае, мы пералічвалі. Ну, не так важна. Так. Кампетэнцыі сапраўды перасякаюцца. Ці ёсць нейкі асобны орган па ўзаемадзеянні з Італіяй? Улічваючы геаграфічнае некае такое становішча, то тут, напэўна, ёсць пытанні, якія перасякаюцца ў сферы бяспецы. Напэўна, ёсць, бо ёсць корпус жандармерыі ватыканская. Я думаю, што ўжо такія справы, напэўна, такія усяго не ведаю, не скажу. Мы не прыгадалі самую таемную дыкастэрыю, тое, што ў народзе называецца банк Ватыкана. Таксама ёсць ватыканскі банк. Ён уваходзіць у склад куры? Заўсёды, фармальна рада па эканамічных справах з'яўляецца курыяльнай структурай, поэтому зноў-такі наколькі там астатняга таксама ёсць многа рэформаў і ў банкаўскай сферы, там усё там яшчэ кардынал Пэл ці ўжо не? Мне здаецца, не скандал. З Пэлам жа быў гэты такі скандал, то напэўна мне здаецца, не скажу, бо ясна. Гэта самае не... Гэта вельмі цікава. Структура куры фактычна ясная. А што ў нас у планах? Это будзе таямніцай. Сапраўды? Сапраўды. Паважаныя слухачы. Далей будзем разглядаць іерархію касцёла, будзем глядзець там. У нас будзе проста тэма сюрпрыз. І мы заклікаем вас далучыцца да нас на наступным тыдні. Так, на наступным тыдні. Пан Бог дасць. 16 жніўня, наступную пятніцу спаткаемся. Выдатна. Вось, калі маеце любыя пытанні, такія агульныя па сутнасці, таму што мы не можам ведаць іх рэчаў, і некаторыя рэчы, можа, яны не для самай шырокай галоскі, то ўсё адно вы пішыце іх, задавайце, гэта ж унікальная магчымасць. Слухачы, вы проста не цэніце гэтага, напэўна. Глядзіце нас болей, распавядайце сваім сябрам і знаёмым, бо нідзе вы так не даведаецеся глыбока пра структуру ватыканскай дзяржавы і нашай апостальскай сталіцы. Тое, што ёсць у адкрытым доступе на Вікіпедыі, гэта так, кропля ў мора, праўда? Так. Таму дзякую вам, вялікі ксёндз Дзмітрый, што ахвяруеце сваім часам і займаецеся асветай нашага народа ў галіне кананічнага права. І вось мы фактычна гэты цыкл перадаж па рымскай курыі, ён такі, можа, не столькі праўны быў, колькі такі экскурсійны. Так. Гэта было вельмі цікава. Дзякуй таксама ўсім. Дзякуй вялікі. Пахвалены Jesús Христос. Навекі вечныя. Амен. Вы слухали перадачу «Кодекс кананічнага права» з ксяндзом Дзмітрыем Пухальскім.